Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Выбачайце за невялічкую затрымачку, трошку зацягнуўся эфір і размова са спадарняй Розай Турарбекавай, і адпаведна давялося тут тэхнічную паузу зрабіць перад выхадам у эфір нашага палітычнага аналітыка, эксперта берлінскага Карнегі Артёма Шрайбмана. Добрый день, Артём. Добрый день. Артём, давно не бачыліся, і таму, можа быць, вы уже не один раз гэтую тэму абмяркоўвалі з іншымі калегамі-журналістамі, а можа быть просто і ў сябе у сваім тэлеграм-канале і ў сваіх артыкулах, але я хацеў бы просто, можа быть, каб закінуць масток да сённяшніх падзеяў, вярнуцца да візіта ў Мінск прадстаўніка трампаўскай адміністрацыі Крыса Шміта, які вярнуўся з Беларусі, вывезшы трох вязняў з лукашэнкаўскай турмы. І гэта, ну вот, нібыта такое адчуванне стала сведчаннем таго, што тыя перамовы, на якія намікаў Тур у сваім тэлеграм-канале, яны сапраўды не вот пачаліся з прыезда Шміта, яны былі даўно паміж Мінскам і Вашынгтонам. Ну, конечно, мы бачылі нейкія такія знешнія прыкметы гэтага ў тым, што беларускія ўлады дэманстравалі амерыканскіх ці звязаных з Амерыкай палітычных вязняў па тэлебачанні. Так, гэта было, па-першае, дэманстрацыя Зянковіча, які з'яўляецца амерыканскім грамадзянінам яшчэ ў верасні, мне здаецца, ці ў жніўні, мне здаецца, ў верасні. Ну, першы раз так, да. Так, а потым іх чацвярых усіх у студзені. Так, ну і гэта, натуральна, не рабілася проста так у спадзяванні, што Амерыка неяк адрэагуе. Гэта было такое, мне здаецца, прамацванне глебы, якое, ну, наколькі я там чуў некаторыя чуткі, суправаджалася і дыпламатычнай камунікацыяй, то бок якая пачалася яшчэ пры адміністрацыі Байдена. Я б тут увогуле не прывязваўся да асабліва прозвішча амерыканскага прэзідэнта, таму што гэта робіць гэтую дыпламатыю, як бы курыруе, неяк адвакатуе сярэдні ўзровень бюракратыі Дзярждэпа США. Вось той самы Крыстафер Сміт, які як бы так курыруе беларускі напрамак у Дзярждэпе, гэта чалавек, якога прызначылі пры Байдене. І таму тут хутчэй змяніўся кантэкст, і гэта дазволіла рухацца хутчэй. Але сам працэс натуральна пачаўся не ў лютым. Калі вот, ну я разумею, што ў нас няма звестак пра тое, калі канкрэтна гэта пачалося. Першыя чуткі я пачуў альбо напрыканцы лета, альбо ў пачатку восені. І наколькі тады я таксама чуў гэта, ну прынамсі восенню ўжо такія чуткі, што магчыма нешта там нейкія перамовы непублічныя вядуцца. Я скептычна да іх паставіўся, да магчымага выніку гэтых перамоў. А ў вас якая была рэакцыя? Не, ну у нас жа ўжо ёсць прыклады, калі Лукашенко мяняў палітвязняў на розныя формы свайго прызнання. Я нават не кажу пра тое, што адбывалася там да 2020 года, калі на санкцыі іх мяняў, але Олега Груздзіловіча з Радыё Свабоды таксама адпусцілі, а праз некаторы час у Макея была сустрэча на даволі высокім узроўні ў Нью-Йорку з прадстаўніком Дзярждэпа США. Гэта таксама, на мой погляд, і па маіх звестках гэта было звязана. Да гэтага грамадзянку Швейцарыі адпусцілі таксама ў прывязцы з амбасадарка, якая прыехала ў Мінск. Так, то бок Лукашенко, у прынцыпе, адкрыты да такіх здзелак, чаму яны немагчымыя у выпадку США? Магчыма, яны адбываліся. Амерыканцы не звязаныя некаторымі там, і нават ніколі не былі звязаныя, а зараз пры Трампе тым менш звязаныя рознымі агульнымі з еўрапейцамі падыходамі, і таму яны больш гнуткія ў сваіх, так бы мовіць, эксперыментах. Лукашенко заўсёды ставіўся да США натуральна як да апанента, як да ворага, як да пагрозы свайму рэжыму, але з пэўнай ступенню павагі, як да міравога такога просто ведаю, шрыфа, так, да краіны, з якой як бы годна весці перамовы. Так, і таму гэта было, на мой погляд, даволі, ну, гэта не быў сюрпрыз, што раней ці пазней мы прыйдзем у сітуацыю абмеркавання палітвязняў. Палітвязні для таго, у тым ліку для таго і сядзяць, каб настаў момант, калі б мы іх, там, улада беларуская іх абменьвала на нешта з боку захаду.
Але ж мы чуем размовы ад самага пачатку і зараз іх паўтараюць прапагандысты лукашэнкаўскія, той же самы Воскресенскі, і здаецца і Тур про гэта казаў, што калі мы кажам про знакавых асоб, якія сядзяць, то яны выйдуць самыя апошнія, калі выйдуць. То есть атрымліваецца, што пра іх размова не ідзе. Магчыма, я вас зараз шакую, Зміцер, такой заявай у простым эфіры, але я не веру беларускім прапагандыстам. Я таксама не веру у пэўным сэнсе, але ёсць пэўныя такія моманты, якія яны лічаць, што гэта тое, пра што думае, выражаюць думкі і пачуцці свайго гаспадара. Іх здольнасці да пераабування, калі спатрэбіцца, я вельмі шаную, лічу, што гэта тое, што яны асвоілі за мінулыя гады. Таму думаю, што калі Лукашенко вырашыць інакш, растлумачыць, чаму трэба было рабіць так, яны таксама змогуць. Все залежыць ад прапановы. Калі будзе пэўная прапанова, якую беларускія ўлады палічаць вартай таго, то я упэўнены, што няма ніякіх там лімітаў, межаў на тое, што яны могуць рабіць з палітвязнямі ў сэнсе там каго адпусціць. Думаю, што адпусціць могуць усіх, ці каго там спатрэбіцца, калі будуць бачыць для сябе прывабныя прапановы. Так. Ці калі сітуацыя вымушыць іх лічыць там былыя прапановы, якія раней іх так не прыцягвалі, больш прывабнымі, таму што сітуацыя таксама ж змяняецца ў сэнсе іх упэўненасці ў расійскай падтрымкі і гэтак далей. Мы бачым, што Лукашенко ўжо скардзіцца на праблемы на расійскім рынку не першы раз ужо, напэўна, некалькі месяцаў апошніх. Таму гэта таксама можа іх, так бы мовіць, запытавую пазіцыю тут неяк паніжаць. Так? Але пакуль натуральна, што ёсць даволі вялікі такі, так бы мовіць, пул для гандлю у беларускай улады, і натуральна, што пакуль можна вызваляць людзей, якія там і так вызваліліся праз год, то можна пачынаць з іх проста у межах таго, што пакідаць казыры на апошнія, так бы, на апошнія размены, на самыя, не ведаю, важкія здзелкі, так, з Трампам, але ці з кімсьці яшчэ. Але гэта не значыць, што калі зараз не з'явіцца некая такая прапанова, якой будзе сказана, што не, мы вось гэтыя санкцыі можам абмяняць толькі на вядомых ці там на часткова вядомых палітвязняў, каб хаця б хтосьці з іх быў людзьмі, якіх ведаюць у свеце, то я думаю, гэта таксама можа абмяркоўвацца. Я не думаю, што, паўтаруся, я не думаю, што улічваючы, што ўсіх палітвязняў можна пры вызваленні выціснуць з краіны, ці нават як было вось зараз зроблена проста падвесці на мяжу, я тут не бачу ніякай палітычнай ці нейкай іншай праблемы. Так, але ўсё ж таки можа быць пра знакавых палітвязняў, я з вами пагаджуся, ўсё будзе залежаць ад прапанаванай цаны, але калі вот узгаданы нами фактычна ад самага пачатку размовы Зінковіч, здаецца, не той чалавек, які вядомы ў свеце, але ў пэўным сэнсе гэта чалавек, так, каштоўны для ЗША ў тым сэнсе сваім пашпартам хаця бы. І гэта той казыр, з якім можна было бы з Трампам вельмі добра сыграць, каб пра сябе нагадаць. Не сыгралі, чаму? Так яшчэ, мне здаецца, гульня ідзе. Эйсмонт, калі вызвалялі вось гэтых траіх людзей, яна пасля ў каментары сказала, што амерыканцы заўсёды звярталіся і працягваюць звяртацца з просьбамі аб вызваленні тых альбо іншых людзей. І гэта, мне здаецца, быў даволі такі празрысты намёк на тое, што яшчэ ёсць людзі ў нашых там вязніцах, аб якіх цікавяцца ЗША, пра якіх цікавіцца ЗША. І гэта натуральна, Зінковіч, гэта натуральна там былыя супрацоўнікі Радыё Свабоды. Таму думаю, што проста беларускі бок зрабіў некалькі крокаў без асаблівых саступак з амерыканскага боку, проста там за твіт, за некую падзяку. Магчыма, прыйшоў час, думаюць, у Мінску нешта атрымаць за саступкі з нашага боку, і таму, напэўна, прытрымалі і Лосіка, і Карнея, і вось Зінковіч таксама. А ягоная вартасць, так, менавіта ў тым, што такая перамоўная вартасць, я маю на ўвазе, ў тым, што яго можна даволі удала абмяняць на твіт у твітер-ленце Рубіо ці Трампа. А гэта, мне здаецца, галоўная такая мэта шмат якіх дзеянняў новай амерыканскай адміністрацыі, не толькі на беларускім накірунку, каб зрабіць пераможны твіт. І таму, натуральна, я думаю, што Мінск гэта разумее. Сапраўды, калі мы кажам пра вызваленне, пакуль што нейкіх такіх
людзей, то хоць яны і з'яўляліся з людзьмі, ну как бы амерыканцамі, што вот апошняе, што перад гэтым дзяўчыну вызвалілі, пра іх ніхто не ведаў. А іх затрымалі напрыканцы года. Да, я так разумею, што гэта было просто праваабаронцы яшчэ не паспелі даведацца. А мне здаецца, што вось вызваленага Шугаева, які грамадзянін Украіны і ЗША, яго затрымалі ў верасні, а Анастасію Нюфер, мне здаецца, затрымалі ўвогуле ў снежні, пісала амерыканская прэса. Ну, то бок просто маглі не даведацца, і мне здаецца, Нюфер увогуле сядзела яшчэ пад адміністратыўцы. То бок, ну так, набралі, пабачылі, што можна неяк сыграць, згуляць на гэтым, згулялі. Гэта прыблізна тое, як там, калі затрымліваюць кагосьці там за паўграма ці там 0,001 грама нейкай там марыхуаны, і адразу вызваляюць рускія ці беларусы, каб паказаць некую такую добрую волю. Не знато цікава было арыштоўваць гэтага чалавека і першапачаткова, так, а калі ўжо затрымалі, ну чамусь чаго не сыграць на гэтым такім публічнай прасторы. Я думаю, што тут вось такая логіка. Калі ўсё ж таки гаварыць пра вось сам перамоўны працэс менавіта з ЗША, менавіта з ЗША таму, што вот як вы сказалі, у іх ёсць такая пэўная палітычная гнуткасць большая, чым у Еўропы атрымліваецца, ці з ЗША больш цікава перамаўляцца, ці нейкі іншыя менавіта как бы, ну, разлік на менавіта ЗША. Вот чаму з імі? Не, ну, па-першае, так, яны больш гнуткія, гэта зразумела. Па-другое, я думаю, што Лукашенко, і мы бачым гэта калі вы пачытаеце прапаганду ці прыдворную аналітыку, вы пабачыце, што яны жывуць у тым свеце, дзе Еўропа і ўсе еўрапейскія краіны, як бы яны проста васалы Вашынгтона, і тое, што Вашынгтон зробіць, Вашынгтон скажа, яны зробяць. Так, і яны думаю, што ў гэтым рэчышчы лічаць, што а чаго нам дамаўляцца з васаламі, калі мы можам адразу праз голову дамовіцца з Вашынгтонам, і ён вырашыць за нас нашы праблемы ў Еўропе. Я лічу, што гэта вельмі такая, ну, нерэалістычны погляд на адносіны Еўропы і ЗША, асабліва зараз. Але думаю, што гэта тое, што, ну, падводзіць іх да думкі, што калі не атрымоўваецца з Еўропай, не страшна. Дамовімся з ЗША, і ўсё ў нас як бы атрымаецца. Думаю, што таксама яны разумеюць, што Трамп максімальна меркантыльны палітык, і таму яму не спатрэбіцца некія такія больш пакетныя глыбокія саступкі Лукашенка. Так? Калі еўразвязу толькі там прадаць палітвязню, то у еўразвяза там у сваіх жа прававых дакументах запісана, што палітыка наконт Беларусі можа смягчацца калі. І там перачань умоваў, так? І там не толькі палітвязні, там і вяртанне палітэміграцыі, і сумленныя выбары, і расследаванне збіццяў і рэпрэсій 2020 года. І, ну, еўрапейскія дыпламаты не могуць проста праігнараваць гэтыя там нормы. Яны могуць так, калі будзе нейкі вялікі палітычны выклік, вялікая палітычная патрэба неяк камунікаваць з Лукашенко, палітычныя лідары Еўрасаюза, напэўна, могуць там адысці трошкі ў бок ці змяніць гэтыя нормы. Але патрэбы такой няма, але ад Трампу гэта ўвогуле не цікава такія рэчы. Таму з Трампам лягчэй, і з ягонай адміністрацыяй лягчэй гандлявацца, натуральна. Ну, але гэта, на першае пытанне адказваючы, я не лічу, што гэта відавочна стаўка, якая спрацуе, менавіта з-за таго, што самыя цікавыя санкцыі, это санкцыі, якія вводзіў Еўразвяз. І вось нават у тых двух сектарах, пра якія ішла гаворка ў артыкуле New York Times, Калій і банкі, найбольш балючыя санкцыі па гэтых двух сектарах увялі краіны Еўразвяза. Па Калію Літва, па банках гэта SWIFT, а гэта еўрапейскае рашэнне адключыць кагосьці ад SWIFT. Таму тое, што тут зробіць ЗША, магчыма аблегчыць, калі мы дойдзем да гэтай здзелкі, як сапраўды яна была апісаная ў гэтым артыкуле, калі мы дойдзем нават да адмены амерыканскіх санкцый, я не ўпэўнены, што Беларусь Калій і беларуская банкаўская сістэма гэта адчуе на сабе неяк радыкальна і імгненна, калі еўразвяз не далучыцца. А пакуль мы бачым, што знешняя палітыка ЗША і еўразвяза, яны хутчэй разыходзяцца ў розныя бакі. Так? І тут няма, ну, спадзявацца, што з салідарнасці з Трампам еўразвяз абавязкова будзе адмаўляцца ад сваёй палітыкі па Беларусі, невідавочна. І вось ізноўку тады вяртаюся да свайго пытання. Калі глядзець на гэта, на весь гэты працэс меркантыльнага пункту гледжання, то якія выгоды?
Паўтаруся, калі глядзець на гэта яшчэ такога састарэлага пункту гледжання, што Еўразвяз зробіць усё, што ЗША падкажа і прыкажа, так, тут загадае, так, таму тады гэта можа мець нейкі сэнс. Але я думаю, што рэчаіснасць, як заўсёды, тут унесе свае карэктывы, так, у гэтай амбіцыі. І я думаю, што яшчэ тут варта гэта ўсё разглядаць у больш шырокім кантэксце, таму што Лукашенко ўсё ж такі усе гэтыя свае вызваленні палітвязняў хвалямі і увогуле ўсе свае дыпламатычныя намаганні апошніх месяцаў разглядае як частку агульнага працэсу магчымай такой перазагрузкі ў свеце, так, што будзе некае замірэнне ЗША, Захада і Расіі, некая здзелка па Ўкраіне, і мне патрэбна ў ёй будавацца. І таму калі такая мэта стаіць, калі такі як бы сцэнар лічыцца верагодным, то ну так, варта прынамсі адным з самых магутных як бы гульцоў, самым магутным гульцом на заходнім боку паспрабаваць нармалізаваць адносіны да гэтага моманту. Так падвысяцца шансы, што цябе могуць кудысьці запрасіць на нейкія перамоўныя фарматы. Так падвысяцца шансы, што цябе не забудуць, калі будуць здымаць санкцыі з Расіі і так далей. То бок я б тут не толькі двухбаковы аспект разглядаў, калі мы ставім сябе на месца Лукашэнкі. Дарэчы, пытанне ад нашага гледача. Влад пытаецца, атрымліваецца, Трамп не зможа прагнуць Літву на адмену санкцый супраць Белкалі. Калі б гэтым займаўся асабіста Трамп, магчыма, і змог бы. Хаця таксама ёсць пытаннічкі, улічваюць, што наколькі для Літвы гэта такое адчувальнае пытанне і што ўжо там 2-3 гады таму ледзь урад у Літве не пасыпаўся з-за таго, што не маглі пагадзіцца, як уводзіць санкцыі на беларускую там чыгунку, мне здаецца, за менавіта Каля. І тут думаю, што калі б Трамп гэтым заняўся, у яго былі б такія рэсурсы. А зараз вось спытайце сябе, ці будзе Трамп займацца гэтымі пытаннямі асабіста? Ці яму так важна вызваліць Зінковіча з беларускай вязніцы, што ён будзе вось нахіляць літоўскі ўрад дзеля гэтага. Ну, просто і калі гэта застаецца ўсё на тым узроўні, які зараз гэта як бы і гэтым займаецца ўзровень Крыстафера Сміта, ўзровень максімум намесніка Рубіо, для гэтых людзей я не ўпэўнены, што ў іх ёсць палітычная вага, каб прагнуць Літву. І тут і як бы уключаецца тое, што ЗША это нейкі такі адзіны арганізм. І калі вашай праблемай займаецца сярэдні ўзровень бюракратыі, у яго магчыма ёсць нейкія там рычагі, звязаныя з вяртаннем амерыканскай амбасады ў Беларусь ці адменай пэўных амерыканскіх санкцый. Так, гэта, напэўна, яны могуць абяспечыць. А ці можа вось такой сярэдняй рукі амерыканскія дыпламаты дзеля вырашэння не асабліва важных для ЗША пытанняў у Беларусі, ці будуць яны як бы ламаць волю літоўскага ўрада ці ўсіх еўрапейскіх урадаў? Ну, гэта невідавочна для мяне, невідавочна. І тут таксама больш шырокі кантэкст палягае ў тым, што зараз Трамп рыхтуецца ўвесці тарыфы на Еўразвяз, і таму іх як бы магчымасці і здольнасці каардынаваць агульную знешнюю палітыку яны яшчэ меншымі будуць пасля гэтага. Так, яны будуць у стане адкрытага гандлёвага канфлікту, адкрытай гандлёвай вайны, калі гэта здарыцца, калі Трамп усё ж такі там гэта абяцанне сваё выканае. Таму гэта неяк все дасануе з ідэяй, што Літва будзе прыслухоўвацца. Але паглядзім. Усё сапраўды залежыць ад узроўня, на якім гэтым займуцца ў ЗША. Пакуль гэта не той узровень, не ўзровень Трампа ці ягоных там бліжэйшых дарадцаў. Але нават калі не пра ўзровень, а агулам, вось наш глядач, так разумею, з Украіны, Тер Фокен пытаецца, для нас, для беларусаў, можа быць, гэта не пытанне ўвогуле, ну, для людзей з вонку, сапраўды, ён пытаецца, а навошта ЕС беларускія палітвязні, таксама, як і Трампу? Ну, так здарылася, што так атрымалася, што гістарычна у адносінах Беларусі і заходніх краін пытанне палітвязняў куды больш актуалізавана, чым у адносінах Захада з амаль што любой іншай аўтакратыяй, Расіяй, Егіптам, Туркменістанам, Азербайджанам, Кітаем. З-за таго, што Беларусь знаходзіцца ў цэнтры Еўропы, з-за таго, што так гістарычна сталася, што санкцыі прывязваюцца да палітвязняў. Гэта такі важнейшы індыкатар здольнасці, схільнасці беларускіх уладаў, хутчэй, да перамоваў. І таму, як бы, ідучы па гэтай традыцыі, Захад лічыць, што так, беларускія ўлады гатовы сур'ёзна размаўляць, калі яны вызваляюць палітвязняў.
так склалася. Я думаю, што Лукашенко хацеў бы прыйсці да сітуацыі, калі нас, так бы мовіць, азербайджанізавалі. Так, калі у нас гэтае пытанне таксама вынесена за дужкі як бы двухбаковых і ці шматбаковых стасункаў з захадам. Але пакуль не атрымоўваецца. Пакуль мы бачым, што ўсё ж такі гэтае пытанне ў фокусе, і дзякуй Богу, што так. У сваім артыкуле, які яшчэ быў выйшаў, ну, прынамсі, у сваім тэлеграм-канале вы запосцілі яго 20 лютага. Дарэчы, раю ўсім падпісвацца на тэлеграм-канал спадара Артёма Шрайбмана. Хоць і не вельмі часта ён там нешта посціць, але ўсё, што посціць, варта чытаць. Раю сам, вам, бо чытаю сам. Вы звяртаеце ўвагу на тое, што вось гэтая навіна про візіт Крыса Сміта ў Беларусь, яна апынулася, цытую, апынулася ў цяні скандальнай мюнхенскай канферэнцыі і спроб Вашынгтона перазапусціць адносіны з Масквой. Аднак пад шумок глобальнага шторма і шмат у чым дзякуючы яму у Лукашенка адкрываюцца новыя магчымасці, якіх раней не было. Гэта напісаў Артём Шрайбман, я нагадаю, 20 лютага. Сёння на фоне той інфармацыі, якая ў нас ёсць, ну і па выніку вось, так мовіць, скандала в авальным кабінеце і ад цяперашніх адносінаў паміж Еўропай і ЗША, вось гэтыя магчымасці, пра якія вы пісалі тады, хто і каму цікава, можете зайсці ў тэлеграм-канал і пачытаць, яны захоўваюцца? Не шмат што змянілася ў сітуацыі з Беларусю, конечно. Ну, мы бачым, што амерыканская адміністрацыя дрейфуе як бы у бок ад агульнай знешняй палітыкі з Еўрасаюзам на беларускім накірунку, на ўсходнееўрапейскім, на расійскім накірунку, назовіце як хочаце. І гэта адкрывае магчымасці, канешне, калі амерыканская адміністрацыя ў сваім як бы перазапуску адносінаў з Расіяй дойдзе да адмены санкцый, якія вводзіліся за вайну, напрыклад, то у Лукашэнкі, ну, недрэнныя шансы таксама ад сваіх санкцый амерыканскіх прынамсі пазбавіцца. Як я і казаў, гэта не будзе вырашальным для беларускай эканомікі, гэта не прывядзе там да плюс некалькіх адсоткаў росту ВУП, але гэта, ну, на мировых рынках асабліва важна быць не пад санкцыямі ЗША. Гэта аблегчае працу і з Кітаем, з Індыяй, з Бразіліяй, з іншымі там беларускімі партнёрамі, якім зараз даводзіцца прыдумваць 100-500 пракладак, як абыходзіць санкцыі ЗША, уведзеныя на некаторыя банкі, другасныя санкцыі ЗША. Калі гэта ўсё сыдзе, то, ну, гэта аблегчыць жыццё беларускага ўрада, прынамсі, канешне. Таму гэта ёсць. І гэта нават не дзякуючы дзеянням Лукашэнкі. Другое, гэта тое, пра што мы казалі, што Лукашенко зараз пакуль яшчэ існуе магчымасць выдаць там ці вызваліць амерыканскага грамадзяніна і прадаць дзярждэпу ЗША вызваленне іншых палітвязняў, ён можа за гэта атрымаць ад ЗША нешта, чаго раней не было. Вяртанне той жа амбасады, напрыклад, так. Ну, зараз кошт гэтых саступак ён вырас натуральна у ЗША, таму што ЗША больш не звязаныя нейкімі старымі догмамі сваёй там ці догмамі ці прынцыпамі сваёй знешняй палітыкі. З Еўропай не шмат што змянілася. Ну так, з Еўропай тут магчымасцяў не дадалося. Нават, я думаю, ёсць пэўная рызыка, што на вось гэтым разыходжанні еўрапейскай і амерыканскай знешняй палітыкі еўрапейцы могуць стаць больш не тое, каб прынцыповымі, але ну, галасы, якія выступаюць за большую прынцыповасць у дачыненні і да Расіі, і да Беларусі, могуць атрымаць новае гучанне ў Еўрасаюзе, таму што будзе гэта адчуванне так, зараз мы бастыён і лідар свабоднага свету, і мы павінны як бы трымаць гэтую марку. Да, пытанне вось Еўропы і тое, што в ёй адбываецца і чаго чакаць, мы яшчэ вернемся. Я бы, можа быць, хацеў яшчэ звярнуцца ўсё ж таки да тэмы, што якую мы таксама закранули троху, вось гэты авальны зал, скандал паміж Зеленскім і Трампам. На ваш погляд, наколькі... можна я зраблю невялічкі такое удакладненне пра гэтая гібкасць, гнуткасць з амерыканскай палітыкі. У апошнім эфіры ток, дзе была Вольга Лойка, яна сказала пра тое, што нібыта
наш агульны знаёмы Евген Прыгерман актыўна зараз ездзіць па трампійскіх аналітычных экспертных цэнтрах і спрабуе там прасунуць ідэю аб там зняцці, там прыпыненні, замарозкі амерыканскіх санкцый у дачыненні да Беларусі ў аднабаковым парадку. Я не ведаю, не сустракаўся, не бачыў Евгена, а тым не менш, калі гэта сапраўды так, можа спрацаваць такая тактыка, могуць спрацаваць такія аргументы. Я не думаю, што гэта пытанні лабізму і асабліва лабізму беларускіх дыпламатаў і іх там саюзнікаў. Так? Таму я думаю, што тут калі Лукашенко будзе гатовы ісці на саступкі, якія амерыканцам можна будзе зараз добра прадаць, і зараз магчымасці для гэтага пашырыліся, пра што мы і казалі, таму што адміністрацыя больш транзакцыйная, больш схільная гандлявацца. А гэта адбудзецца. І мне здаецца, тут візіты, ваяжы не гуляюць як бы так першаснай ролі, таксама з-за таго, што рашэнні ўсё ж такі прымаюцца не на ўзроўні трампійскіх сінктанкаў. А рашэнні па Беларусі ўсё яшчэ каардынуюцца даволі таким класічным сярэднім узроўнем амерыканскай бюракратыі. Потому што калі па Расіі Трамп, ягоныя там дарацы ўзялі гэтую палітыку ў свае рукі, і натуральна, што там дзярждэп зараз не галоўныя органы, не дыпламаты вырашаюць, што рабіць з Расіяй, то з Беларусю ўсё яшчэ гэта як бы пытанне таго, што ў Амерыцы называецца дыпстэйтам, так? Ось глыбіннай дзяржавай. Так? Калі Беларусь змагла, беларускія ўлады змаглі б чымсьці зацікавіць Трампа, палітычныя ўлады США, палітычныя экспертаў США, так? Вось на такім узроўні, да якіх Трамп можа прыслухоўвацца, тады так, тады лабізм меў бы пэўны сэнс. А пакуль мы даволі такое другаснае ці нават далей пытанне, каб можна было палітычным лабізмам тут нешта змяніць. Ну, але я не ведаю, каго там Евген як бы мог апрацаваць у сваім візіце. Вось. Ну, думаю, што тут таксама ёсць пэўны эфект кроплі, якая точыць камень, так? І калі такіх як бы такая кропка гледжання, як у Евгена, як там у Дениса Меленцова, у іншых там і у эміграцыі таксама яна прадстаўлена, таксама там, не знаю, Павел Мацукевич таксама з гэтым выступае з падобнымі ідэямі. Калі яна будзе гучаць хутчэй, а галасы гучней, а галасы, якія кажуць пра санкцыі, пра ціскі, пра ізаляцыю, будуць ну як бы дэмаралізаваны сённяшняй сітуацыі з Трампам, з перазагрузкай адносінаў з Расіяй, то так праз некалькі там месяцаў ці лет гэта можа стаць новым мейнстрымам. Так, канешне, але не за адзін візіт, мне здаецца, гэта робіцца. Ну да, Дарога піша, што Лукашенко можа дамовіцца з Трампам па каліі, пры гэтым вызваліўшы ўсіх палітвязняў і выгнаўшы іх за мяжу, і Лукашенко і Трамп будуць задаволеныя. Ну, мы пра гэта ў прынцыпе і казалі ўжо. Там ёсць, дарэчы, гэта ўзровень, што Трамп зараз жа увёў тарыфы, ці збіраецца ўвесці тарыфы на Канаду. Канада адзін з пастаўшчыкоў калія, і можа быць США будзе цікава атрымоўваць калій з нейкіх новых рынкаў, і тут Беларусь як бы подставить плечо, но у такім выпадку, калі сделка такого ўзроўню, то тады прыйдзецца праціскаць Літву, тому што інакш гэта ўсё адно беларускі калій застанецца вельмі дарагім, тому што яго адносна дарагім ці адносна невыгодным для Беларусі праз расійскія парты, праз расійскія парты ці там праз чыгунку, гэта вельмі не танна. Але я пакуль не ведаю, я не эксперт, не знаўца гэтай калійнай тэмы і калійнага рынку, але наколькі мне вядома, выключэнне ці часовае выключэнне беларускага калію з гэтага рынку, якое адбылося там у 22-м годзе, яно не занадта паўплывала на стан і коштаў і калійнага рынку ўвогуле. І зараз там хутчэй больш прадукту на рынку, чым попыту на яго. Галіна піша: галоўнае, каб Лукашенко новых палітвязняў не набраў пасля такога гандлю з Трампам. Ну, гэта акурат такі такое пытанне, хаця... Набярэ. Будзе набіраць, пакуль рэпрэсіі не прыпыняцца. Ну так, але вот у гэтым артыкуле
Нью-Йорк Таймса, здаецца, не было, але ішла потым дадатковая інфармацыя, што сярод ну как бы так вымог, які ідзе з боку адміністрацыі, не толькі вызвалення палітвязняў наўзамен вот зняцця там з санкцый з калінай там ці з банкаўскай сферы, але і прыпыненне рэпрэсій, але і не там как бы каб не было расійскіх баз на тэрыторыі Беларусі, каб не было пагрозы ўторгнення, паўтору ўторгнення з беларускай тэрыторыі расійскіх войскаў там в Украіну ці ў Польшу ці ў Літву. Вы бачылі там такія? Я бачу гэтыя радкі, але мне вельмі цяжка верыцца ў тое, што Лукашенко толькі за кропкавае зняццё амерыканскіх санкцый будзе гатовы пайсці на адмову ад такіх фундаментальных просто зараз асноў свайго рэжыму, рэпрэсіі і прывязка да Расіі. Таму думаю, што гэта альбо нехта выдае як бы пажаданае за існае, ці нехта як бы у працэсе перадачы інфармацыі ад як бы размовы Крыстафера Сміта з Лукашэнкам праз еўрапейскіх дыпламатаў да журналістаў Нью-Йорк Таймс недзе здарыўся тут як бы паламаны тэлефон. Ну так, тому что сапраўды адмова ад рэпрэсій, ну как бы это не в інтарэсах Лукашэнкі. Тут вельмі цяжка дэфініцыю як бы падабраць. Ён можа как бы для мэтаў амерыканскага твіта у ленце Трампа ці Рубіо дастаткова будзе, калі Лукашенко скажа: вось мы больш не робім там інкамунікады для Калеснікава, Бабарыка і кагосьці яшчэ, і там ці не ведаю, не прыцягваем да крымінальнай адказнасці, у 2 разы меней прыцягваем да крымінальнай адказнасці. Ну так, вось зменшыліся вам рэпрэсіі. Ну, па факце гэта не будзе азначаць змяншэнне як бы атмасферы рэпрэсіўнай у краіне, таму што ўсе тыя ж законы застануцца, усе тыя ж абмежаванні застануцца, але прадаць гэта можна асабліва людзям, якія не надта дасведчаныя ў беларускім кантэксце. Я ўжо казаў пра гэта ў інтэрв'ю недавно на жыцці Маліне, у поўную адмову ад рэпрэсій да канца тэрміну Лукашенка, да канца яго там тэрміну кіравання краіны я не веру. Просто я думаю, што зараз гэта просто не для яго як бы рызыкі гэтага ўжо перадвышаюць і суб'ектыўныя рызыкі, і памяць о 20-м годзе, што бывае, калі ты перад 20-м годам зніжаеш рэпрэсіі. Яны просто перадвышаюць любыя магчымыя бонусы, асабліва улічваючы, што захад ужо не з'яўляецца тым самым захадам у вачах Лукашэнкі, якім ён быў там 7-8 гадоў таму, тым, які можа яму часткова кампенсаваць залежнасць ад Расіі. Это зараз не сувымерныя катэгорыі. Ніякога збалансавання не будзе. І дзеля таго, каб на 5-10% падвысіць гандаль у Еўропу ці на заходні свет агулам, адмаўляцца ад фундамента свайго рэжыму, ну гэта просто неяк нават не сур'ёзна па логіцы выжывання. Навошта? Я не сомневаюся, Артем, что вы глядзелі у арыгінале, прычым прамы эфір размовы Зеленскага з Трампам. Якія у вас склаліся ўражанні, ну і потым аналізуючы ўсё, як это ўсё адбывалася, якія ваша меркаванне? Гэта спланаванае нейкае так правакаванне нейкага бока іншага боку, ці вот просто так склаліся абставіны, так пайшла размова, так адзін аргумент на другі наклаўся, што это так па выніку атрымалася? Ці як было? Слухайце, ну тут трошки трэба такой гадалкай быць, каб ведаць, ці было гэта спланавана ці не. Думаю, што улічваючы, што там першая палова размовы, дзесьці там нават амаль паўгадзінкі, шло даволі спакойна, паважліва адзін да аднаго. Думаю, што там мэты абавязкова ператвараць гэта ў такі вось скандал дыпламатычны перад камерамі, магчыма, і не было, але гэта, тым не менш, мне здаецца, даволі заканамерны вынік як бы той лініі адносінаў да Украіны і таго наратыву, які зараз дамінуе ў амерыканскай эліце, у сённяшняй кіроўнай эліце США. Гэта людзі, якія вельмі блізкія па сваіх поглядах да такіх еўрапейскіх палітыкаў, як Віктор Орбан, як партыя альтэрнатыва для Германіі, для Нямецчыны ў Нямецчыне. І ў канцы канцоў да самых прарасійскіх сілаў у Еўропы, так? І я думаю, што Зеленскі это як бы увасабленне ўсяго таго, што гэтыя людзі не любяць у Еўропе, у Захадзе. І таму тое, што яны да яго пагардліва ставяцца, было вядома з іх шматгадовай ужо камунікацыі на гэтую тэму публічнай, твітаў таго ж Венса, Маска, які проста заўсёды абвінавачвалі Украіну і Зеленскага ў тым, што адбываецца гэта вайна.
тое што гэта так выбухне, гэта не было, мне здаецца, там прадказальна, але як бы усе інгрэдыенты для гэтага былі. Таму ну вы просто размаўляеце пра вот, уявіце сябе некую такую, я не ведаю, подлогу аблітую бензінам, так, палівам, і ну ці будзе, ці не будзе як бы там запалка, якая зробіць нам пажар. Ну вось мне здаецца, тут такая сітуацыя была, іх адносіны былі напружанымі і да гэтага. Трамп называў Лукашенко Зеленскага дыктатарам, Зеленскі казаў, што Трамп жыве ў свеце дэзінфармацыі. Абодва людзі з вялікім эга, і Зеленскі, і куды ў большай ступені Трамп, і такія як бы уколы яны не праходзяць як бы без слядоў, яны пакідаюць памяць. Я думаю, што тут таксама натуральна, што і адзін і другі не прызвычаіліся да таго, каб іх пазіцыі публічна, ну, то бок ставілі пад сумнеў. Трамп просто не прызвычаюся, асабліва Трамп і Вэнс таксама, яны не прызвычаіліся, каб ім там перад камерамі ім казалі, не, тут вы хлусіце. Вось гэта не так. Што былі ўжо перамір'і не раз, і пры вас у Белым доме былі спробы зрабіць, як бы спыніць агонь. Не працавала, Пуцін падманаў. Што Еўропа не дае крэдыты, як вы кажаце, яна дае датацыі, яна дае больш, чым вы нават. І вы даеце не 300 мільярдаў, а 100 з нечым мільярдаў вы далі. То бок яны не прывыклі, што іх факт-чэкаюць у прямым эфіры, так? І таму натуральна гэта іх злуе. Я думаю, Зеленскі таксама быў не падрыхтаваны да таго, што з ім пачнуць адкрыта ускладаць на яго некую роўную адказнасць за гэтую вайну і за яе прыпыненне, як на Пуціна, ці нават большую. Так? Таму што, ну, пакуль мы не бачым ніякіх высілкаў, ні рытарычных, ніякіх іншых адміністрацыі Трампа націснуць на Расію. То бок Расіі як бы дазваляецца ўсё, з імі адносіны разблакуюцца, ад іх выбараў ніхто не патрабуе. Вось. А на Зеленскага ціснуць, як бы, і гэты ціск таксама выліўся ў гэтыя прэтэнзіі на гэтай размове, якія прывялі да так, выбуху, так бы мовіць. Я думаю, Зеленскі таксама да гэтага не прызвычаюся, што яму ў твар могуць казаць пра тое, што ты лідар краіны, якая абараняе сваю там свабоду, незалежнасць, з'яўляешся перашкодай на шляху міра. Так, і вось, ну, адбылося тое, што адбылося. Я думаю, што запланаваць гэта ў такім вось тэатральным фармаце, мне здаецца, было цяжкавата. Але наколькі ўсё ж такі, ну, как бы праўдзівае падазрэнне ў тое, што працуюць з боку Трампа і яго найбліжэйшых памочнікаў нейкія наратывы крамлёўскія. Ну, конечно, не тое, што... Я не разумею, што такое наратывы, Зміцер. У іх такое ж меркаванне. Яны прытрымліваюцца такога меркавання. Ну, яны не шэраць крымлёўскія, яны не распаўсюджваюць крымлёўскія наратывы, это іх наратывы. Ну, я разумею, што яны не глядзяць Салаўёва. Да, там. Яны просто вераць у тое, што заходнія эліты мейнстрымныя былі ці часткова, ці у большай ступені вінаваты ў гэтай вайне. Што НАТО гэта пагроза, з-за якой Пуцін пачаў гэтую вайну. Яны гэта вераць, но мне здаецца, даволі шчыра. Тут не нужна у гэтым было там неякіх гіпнатызаваць расійскімі наратывамі, расійскай прапагандай, каб яны просто у іх такой светапогляд. І ён просто гэты светапогляд перамог на выбарах у ЗША у лістападзе. Мне здаецца, што усе тыя, хто зараз вельмі здзіўлены тым, што адбывалася, ну, альбо не надта сачылі за тым, што казаў Трамп перад гэтым, і што ён казаў пра Украіну і пра Расію. Ён за 10 гадоў сваёй палітычнай кар'еры ні слова не сказаў плохога, дрэннага пра Пуціна. Ні слова. Зеленскага ён крытыкаваў заўсёды, яшчэ на сваім першым тэрміне. І таму альбо гэтыя людзі проста не сачылі, якія зараз здзіўляюцца, альбо запэўнілі сябе, што насамрэч Трамп не такі. Насамрэч ён проста, гэта ўсё такое майстэрства ягоных перамоваў, а насамрэч ён проста зараз надае рускім як Рэйган, так? Ну, трэба расставацца з ілюзіямі, так? Трамп такі, якой ён ішоў на выбары, гэта ізаляцыяністкі ў адносінах да Расіі, але не адносіных да ўсяго астатняга свету, дарэчы, у Трампа ёсць і шмат імперскіх такіх нотак. Гэты пункт гледжання перамог, і зараз ён рэалізуе тое, на чым ён быў абраны. Але атрымліваецца, што, ну, как бы, ён перакананы ў тым, што Украіна павінна пайсці на саступкі. Раз яна слабейшая, а мы вот тут вот... 2 ці 3 гегемоны ЗША, Расія, Кітай, а ўсе астатнія павінны рабіць так, як нам больш. Самае важнае тут як бы
падабенства светапоглядаў Пуціна і Трампа не ў тым, што яны там супраць геяў і транссексуалаў, а ў тым, што яны бачаць свет як праз вось гэтую я это называю псевдареалістычную такую прызму, так, таму што я не лічу, што слушна называць гэтых людзей рэалістамі, праз сутыкненне вялікіх дзяржаў. Ёсць вялікія як бы хлопцы і ёсць все астатнія, якія павінны ім як бы падпарадкоўвацца. І калі мы дамовімся з Пуціным, гэта зрабіць лягчэй. Мы людзі бліжэйшыя адзін аднаго па ідэалогіі, вось па гэтым менавіта светапоглядзе, па нашай пагардзе да еўрапейскіх элітаў, да лібералізму, і нам з ім куды лягчэй дамовіцца, чым дамаўляцца з Зеленскім, таму лягчэй націснуць на Зеленскага, думаў Трамп. Думаю, што зараз натуральна, што пэўная карэкцыя ўжо адбываецца, але стаўка была натуральна зроблена на тое, каб так, окей, з Пуцінам лягчэй дамовіцца, на Зеленскага лягчэй націснуць, ён у нас і так у кармане. Ось такая была стаўка. А тут як бы вы кажаце, ці ён упэўнены, што нехта павінен. Да не ў перакананнях справа, а у просто тым, як Трамп уяўляе сябе найхутчэйшы шлях дасягнення сделкі. Калі б гэта было магчыма зрабіць капітуляцыю Украіны, ён бы пайшоў на капітуляцыю Украіны. Гэта для яго гэтых каштоўнасцяў не існуе. Ёсць як бы мэта, якая ён хоча ўвайсці ў гісторыю як прэзідэнт, які там скончыў усе войны, ці менавіта гэтую вайну. А што там будзе далей і што там будзе за той Украінай, гэта дэталі, якія не тычацца ягонай унутрыпалітычных як бы абяцанняў скончыць гэту вайну. Ну так, да, калі там пасля... На Пуціна паспрабуй націсне, так? Там можна, ведаеш, і ў ядзерную эскалацыю прыйсці. Тут лягчэй, падумаў ён. Ну да. Тое, што там пасля яго сыходу гэта спыненая нібыта вайна пачнецца ізноў. Ну дык вот, гэта ж я быў такі маладзец, пры мне вайны не было, ці я яе скончыў, а это ўсе вот папрыхадзілі всякія там. В прынцыпе, гэта амаль дакладнае паўтарэнне гісторыі з Афганістанам. Я разумею, што нашыя там гледачы, магчыма, не сачылі як бы вельмі шчыльна за гэтым. Я таксама, дарэчы, зараз больш паглыбіўся, таму што шмат паралеляў. Перад сыходам Трампа з улады ён падпісаў з колішняй улады Афганістана нават падобную сделку пра рэдгаземельныя металы Афганістана, да, паабяцаў ім всю падтрымку, а потым просто дамовіўся з Талібанам, што будзе вывад амерыканскіх войскаў. І сышоў. Прыйшоў Байден, ён вымушаны быў гэтую сделку рэалізаваць. Ён яе рэалізаваў таксама не лепшым шляхам, і там былі таксама і ў байденаўскай адміністрацыі вялікія як бы хібы ў тым, як яны гэта рабілі, але сделку гэтую падпісаў Трамп з Талібанам. Яны вывелі войскі, Талібан заняў краіну. І гэта вельмі падобна на тое, што зараз Трамп спрабуе зрабіць з расійска-украінскай вайной. Вы сказали про тое, что варта ўсё ж таки давядзецца дакладней так Трампу, Амерыцы пазбаўляцца ілюзій адносна России. Але ці по выніку того, что вось будуць сарваныя гэтыя мірныя перамовы, страцяцца гэтыя ілюзіі адносна России? Ужо ж вінаваты ў срыве ёсць Зеленскі. Ну так, это адзін з шляхоў, які я так апісваю, які верагодна, альбо удасца як бы прыціснуць Украіну і потым прыйдзецца непасрэдна на перамовах разумець, што Расія і Пуцін не гатовыя да спынення вайны, альбо можна адразу ўсё зваліць на Зеленскага і выйсці, калі не ўдасца яе прыціснуць, як вось мы бачым і не атрымоўваецца прыціснуць Украіну, заціснуць яе прынамсі зараз, тады яшчэ лягчэй, тады можна выйсці з гэтага працэсу і павесіць як бы ўсе праблемы ў мірным працэсе на Зеленскага. Тое, што Трамп, мне здаецца, зараз рыхтуецца зрабіць. Ён можа яшчэ даць адзін там ці два шанса. Я не ведаю, я не трамполог, я просто назіраючы за ім бачу, што ён можа яшчэ даць Зеленскіму шанс там выбачыцца ці нешта такое, выцягнуць нешта яшчэ з Украіны. Але у тым, што ягоная мэта выйсці з гэтай вайны і выйсці з гэтага канфлікту ўвогуле і нармалізаваць стасункі з Расіяй. Ну, у мне не было сумневаў з першых дней ягонага прэзідэнцтва, а зараз гэта просто, ён гэта робіць, так? І просто пытанне часу, калі ён сутыкнецца з тым, што Расія не хоча ісці на саступкі, напрыклад, не хоча спыняць агонь да таго, як ей там Запорожжа не аддадуць, напрыклад. Ці Украіна не зменіць сваю канстытуцыю і не напіша там, што мы выходзім без НАТО. Ці адмовіцца на тое, што еўрапейскія войскі будуць там ахоўваць мір. І калі гэта стане відавочна ў працэсе, тады можна яшчэ раз націснуць на Украіну, каб яна смягчыла яшчэ сваю пазіцыю. А можна яе проста перарэзаць ёй падтрымку і
пачакаць, пакуль Украіна будзе ўжо ў тых пазіцыях, калі яна просто не зможа супраціўляцца. Я думаю, што вось гэта стратэгія. Глядзець, на што гатовая Расія, окей, вы гатовы на это, ну, націснем Украіну, каб яна прыйшла ў гэтую кропку. Не прыйшла, пачакаем. І гэта вельмі цынічнае і вельмі натуральна, ну, тое, што у мяне вызывае толькі там, выклікае толькі, можна сказаць, агіду, так, але, ну, гэта паслядоўны курс гэтай адміністрацыі. І здзіўляцца, што яны гэта зараз робяць, мне падаецца даволі так недарэчна, калі мы назіралі за ёй столькімі гадамі. Я удакладню, такім чынам найхутчэй за ўсё варта чакаць такое паслядоўнае змяншэнне, да, можа быць, нават спыненне дапамогі Украіны. Можа, не зараз, гэта можа адбывацца як бы такімі хвалямі потым, але я думаю, што Трамп ідзе ў гэты бок. Уявіць сябе Трампа, які так расчаруецца ў Пуціне. Вось просто будзе раз'юшчаны адмовай Пуціна ісці на кампрамісы, што ён сам унясе ў Кангрэс прапанову выдзеліць Украіне новыя грошы ці новае там узбраенне, ну мне гэта вельмі цяжка ўявіць. Трамп гэта ягоная адміністрацыя, гэта я не магу сказаць, што яны там 100% прарасійскія палітыкі, но яны дакладна антыукраінскія палітыкі. І ў гэтым сэнсе чакаць ад іх некага кроку насустрач Украіне не выпадае. І тут толькі пытанне ў хуткасці таго, як яны будуць сыходзіць ад падтрымкі Украіны. І таму па сутнасці адзіная надзея – гэта Еўропа. Вось я акурат такі да гэтага, я так скончыў сваё пытанне, так, каб можна было працягнуць. І чаго чакаць нам ад Еўропы ў этой сітуацыі? Я не з'яўляюся экспертам ні ў вайсковай прамысловасці, ні ў еўрапейскай там унутранай палітыцы. На палітычным узроўні. На палітычным узроўні таксама гэта вельмі важна. Ці змогуць еўрапейскія краіны кансалідаваць свае эканомікі, свае вайсковыя прамысловасці і гэтак далей. Я просто не ведаю гэта. Думаю, што зараз усё залежыць ад гэтых даволі тэхнічных пытанняў. Мне здаецца, што палітычная воля ўжо ёсць. І Трамп сваімі як бы такімі рэзкімі крокамі ён гэтую палітычную волю, ну, дапамог ёй сфармавацца натуральна. Прыблізна так же, як Пуцін дапамог сфармавацца украінскаму там патрыятызму і станаўленню украінскай нацыі, так вось на меншым узроўні, але сыход Трампа з падтрымкі Еўропы таксама дапамагае Еўропе, еўрапейскім лідарам як бы усвядоміць, што яны павінны рабіць зараз. Але ці хопіць у іх рэсурсаў, ці змогуць яны пераадолець бюракратычны супраціў, ці змогуць яны пераадолець супраціў выбарцаў, якія не захочуць, каб іх там парэзалі пенсіі, не ведаю, датацыі, нейкія субсідыі, сацыяльныя выдаткі, падвысілі падаткі, магчыма. Вось гэта пытанне вялікае, і тут, напэўна, трэба глядзець на кожную краіну асобна, і ну, тут вам патрэбныя спецыялісты па еўрапейскай палітыцы, ці там па нямецкай палітыцы, ці па брытанскай палітыцы. Мы бачым, што ў некаторых краінах як бы цэнтрысцкія сілы, якія выступаюць вось за такі сцэнар падтрымкі Украіны, яны перамагаюць. У Нямецчыне той же, у Брытаніі зараз урад таксама левацэнтрысцкі, так? У Францыі, у Аўстрыі тут нечакана сфармавалася цэнтрысцкі ўрад сфармаваўся. Але ёсць іншыя прыклады. Ёсць як бы Угоршчына, ёсць Славакія і ёсць краіны, дзе ну улада не такая стабільная, як, напрыклад, прэзідэнт Францыі не карыстаецца падтрымкай большасці парламента. І вось як гэтыя усе як бы палітычныя сутыкненні ўнутры кожнай еўрапейскай краіны адаб'юцца на магчымасці ўсяго еўрапейскага, усёй еўрапейскай супольнасці ці новай гэтай кааліцыі жадаючых, так бы мовіць, падтрымліваць Украіну, гэта вельмі цяжкое пытанне, на якое просто некваліфікавана адказваць. Ну да, дарэчы, вот калі браць вось гэтыя краіны, у якіх ну такія правыя ці вот папулісцкія ці вот сілы перамагаюць. Я быў вот недалей як учора у Браціславе, сустракаўся з беларусамі, і яны мне на заканчэнне там нашай размовы сказалі: вы бачыце, што адбываецца вось у нашым рэгіёне, у нашай краіне, дзе мы зараз знаходзімся, і ў суседніх. Такое адчуванне, што ў хуткім часе нам, беларусам, давядзецца ў чарговы раз пакаваць чамаданы і з'язджаць куды-нибудь далей. Вот як вы ацэньваеце сітуацыю, перспектыву, ці сапраўды
сапраўды можа дайсці до таго что там ну как бы узмоцняцца нейкія яшчэ больш там прарасійскія можа быць настроі просто ёсць краіны у якіх яны зараз як бы пры ўладзе якіх краінах яны яшчэ могуць прыйсці до ўладу давайте подумаем выбары прэзідэнта Францыі якім у нас годзе я не памятаю напэўна яшчэ праз некалькі год яшчэ Макрона есть час ну вось як бы тут на некалькі год у бяспецы адноснай у Нямецчыне зараз прайшлі выбары перамагчы у прарасійскіх партый не атрымалася у Англіі мне здаецца нават партыя якая прадстаўляе такі правапапулісцкую частку спектра партыя Найджела Фараджа Reform яна зараз займае больш праўкраінскую пазіцыю чым раней таму што разумее што ў брытанскім грамадстве проста прарасійскія погляды не папулярныя ніяк у краінах Балтыі у Польшы я не бачу магчымасці прыходу да ўлады прарасійскіх партый ну это просто маргінальныя як бы погляды у грамадствах напэўна ёсць праблемы ў Румыніі так там вось кандыдат якого там ўсё то арыштоўваюць то нешта яшчэ робяць ён ну праблема не ў ім самім тому што ён все-таки стаў самым папулярным кандыдатам а гэта значыць ён прадстаўляе шырокія погляды грамадства якія людзі якія гатовыя галасаваць за прарасійскага палітыка які там таксама зігуе пры сваім затрыманні таму гэта такі даволі трывожны як бы званочак што там адбываецца ў краінах кшталту Балгарыі я просто не ведаю думаю што усе краіны якія як бы не знаходзяцца ў непасрэдным кантакце з расійскім імперыялізмам кшталту Польшы Балтыі але пры гэтым не маюць дастаткова моцнай эканомікі яны ўразлівыя таму што папулістычныя сілы яны капіталізуюць любы крызіс калі ў краіне адбываецца эканамічны крызіс вырастае там некае не ведаю расслаенне сацыяльнае то так ось такія антымейнстрымныя антыэлітарныя антыліберальныя сілы звычайна на кані і яны так атрымоўваюцца ў Еўропе хутчэй за ўсё хутчэй чым не аказваюцца прарасійскімі Я вярнуся да можа быць амерыканска-украінскіх адносінаў вы сказалі пра тое што можа быць будуць там адна ці две спробы яшчэ вось аднавіць адносіны наколькі я разумею і украіна-амерыканскі да украіна-амерыканскія наколькі я разумею і прадстаўнік і кіраўнік НАТО і прадстаўнік Великабрытаніі іх міністр таксама Райлі Зеленскаму паспрабаваць наладзіць адносіны з Трампам але з боку адміністрацыі Трампа сказалі што мы больш тут Зеленскага бачыць не хочам то есть калі будзе працяг што калі ён выбачыцца публічна то Зеленскі ўжо сказаў што выбачацца не будзе Ну, палітыкі ж мяняюць сваё меркаванне і адны і другія паглядзім я паўтаруся не з'яўляюся экспертам па гэтым справах таму я тут просто такі ж назіральнік як і нашы гледачы думаю што еўрапейцы просто рэалістычна разумеюць сваю нездольнасць цалкам замяніць амерыканскія пастаўкі і таму яны просто хвалююцца што гэта цалкам можа легчы на іх плечы ўжо зараз калі там просто эмацыйна прыпыніць нават не будучыя пастаўкі а тыя пастаўкі якія Байден паабяцаў гэта ў прынцыпе магчыма і мне здаецца нават былі недзе недавно слівы што гэта зараз будзе разглядацца са дня на дзень у ЗША як пакараць Зеленскага і таму калі гэта здарыцца і калі у Украіне будзе нечым ваяваць то я думаю Зеленскі будзе выбачацца такая справа экзістэнцыйная не да гонара не да як бы просто пытанняў эга хаця натуральна выбачацца там яму няма за што ён в прынцыпе як кажуць базу выдаваў просто што не ўлічыў эмацыйнага стану сваіх контрагентаў і паглядзім як будзе сітуацыя развівацца я не ведаю ці хопіць у Ну, наколькі вядома, характар вайны змяняецца, і Украіна зараз даволі паспяхова замяняе артылерыю дронамі, не цалкам, але ў значнай частцы. Дроны там пераважна ўласнага вырабніцтва, таму, напэўна, тое, што год-паўтары таму, калі прыпыняліся амерыканскія пастаўкі, гэта было куды больш адчувальна, чым калі яны прыпыняцца зараз. Таму паглядзім, магчыма, у Украіны тут ёсць пэўны люфт па часе, у межах якога можна спадзявацца, што Еўропа неяк раскачаецца, ці можа на нейкую дыпламатыю удасца выйсці з рускімі але расіяне ж таксама гэта разумеюць і калі яны бачаць што ў Украіны прыпынілася канал пастаўкі самы важны канал пастаўкі зброі то чаму б не пачакаць
пакуль гэта не праявіцца на поле боя. Ну вот наколькі чакаць і наколькі даваць магчымасць люфту, тут таксама пытанне, таму што на фоне скарачэння дапамогі вайсковай ужо ідуць размовы пра падрыхтоўку вялікага наступу з боку Расіі па двух накірунках, і гэта можа стаць, калі это сапраўды... Ну, так, я не бачу ніякіх, калі гэта не капітуляцыйныя умовы, я не бачу, чаму Расія павінна зараз пагаджацца на некае кампраміснае рашэнне. Навошта? Есть, калі яны наступаюць. Так. Я пра гэта таксама, у нас гэтым спрэчкі са Стапенем былі у часіках цікаюць, у гадзінічку цікае рэгулярна на гэтую тэму. Я просто не бачу, чаму Расія зараз мусіць саступаць, пакуль ёй не стварылі больш цяжкія умовы. Таму, так, менавіта з-за гэтага я і не верыў спачатку у магчымасць нават там пераміры, не тое, што міру у 25-м годзе. Ну, просто тады адкуль, гэта зразумела, можа, это просто нам зразумела тут у нашым рэгіёне ўсім. Да, думаю, што Трамп... А Трамп так даказвае, што Путін хоча міра таксама. Ну, это, я думаю, што ён альбо не разумее, альбо пакуль не хоча пра гэта казаць публічна. Я, напэўна, думаю, што ён не скажа пра гэта публічна, нават калі зразумее, што Путін не хоча міру, таму што, гэта просто падарве, выставіць яго наіўным, ягоныя папярэднія заявы наіўнымі, таму куды лягчэй павесіць просто будзе зноў немагчымасць прыйсці да міру на Зеленскага. Ну, вот калі Путін скажа, не, мы хочам там нейтральнасцю украінскую канстытуцыю, прыйти до Зеленскага і сказаць, прапісвай. Ах, ты не хочаш? Зеленскі не хоча прыпыняць вайну. Захоча прапісаць, Путін скажа, хочам Запорожжа. Ну што, саступай. Ну, вось, я думаю, што вось такая будзе. То есть Трамп, мне здаецца, дарэчы, адзін расійскі, мне здаецца, палітолог пра гэта напісаў, пра крамлёўскі, Фёдор Лук'янаў, што, і я згодны з гэтай характарыстыкай, што Трамп з саюзніка Украіны хоча стаць медыятарам у гэтым канфлікце. І гэта такі, мне здаецца, гэта даволі такое трапнае азначэнне ягонай амбіцыі. Ён хоча сам пра гэта і казаў. Медыятар можа проста а паколькі ён яшчэ філасофскі больш блізкі, бліжэйшы да Пуціна, чым да Кіева, я думаю, што ён проста будзе як медыятар сябе разглядаць больш як такога чалавека, які, маючы пэўныя рычагі, будзе проста даносіць пазіцыю Расіі да Зеленскага. Як же ён там сказаў, вы хочаце, дамагаецеся ад мяне, каб я там сказаў пра Пуціна нейкую гадасць, а як жа ж я потым да яго пайду, пасля таго, як я нейкую гадасць пра яго скажу, а я ж медыятар, я ж хачу скончыць вайну, быць перамоўшчыкам. Как бы, да. Не, адбываецца даволі тактанічная змена просто знешняй палітыкі США, і з таго, што мы жывем у гэтым моманце, мы, можа, яе так не ўсведамляем у тым жа маштабе, у якім яна насамрэч адбываецца. А гэта тактанічная змена. Разбураецца трансатлантычная салідарнасць вось зараз. І я нават не надта здзіўлюся, калі гэта скончыцца там распадам НАТО. Таму што гэта вектор, куды ўсё ідзе. США хочуць цяперашняй адміністрацыі сысці з абароны Еўропы, з супрацьстаяння з Расіяй. Ну, гэта такая амбіцыя, ці ўдасца, не ўдасца, я не ведаю, але гэта не будзе сюрпрызам. Яны туды ідуць. Яны ідуць, Ілон Маск ужо заклікае выйсці з НАТО. Таму гэта такая антыглабалісцкая, нацыяналістычная адміністрацыя США. І гэта тое, што яны адкрыта пра сябе казалі. Гэтыя тэктанічныя змены, ці там хтосьці кажа, там чырвоныя лініі былі перайдзены, я чуў такое меркаванне падчас Мюнхенскай канферэнцыі прамовай Вэнса. Ну, тут, ведаеце, журналісты, я разумею, публіцысты любяць шукаць такія пераломныя моманты. Але, натуральна, гэта проста ланцужок заяваў. Прамова Вэнса проста патлумачыла, паказала, праявіла, наколькі філасофскі ў розных мірах жывуць еўрапейскія эліты і новыя амерыканскія эліты, але і тое, наколькі Вэнсу і амерыканскай новай адміністрацыі важней перад сваімі прыхільнікамі і ў Еўропе, з якімі з'яўляецца партыя кшталту АФД у Нямецчыне, і ў сябе дома сваім электаратам, паказаць, што мы працягваем супрацьстаяць гэтаму левалібералізму з ягонымі там заціскамі свабоды слова і так далей. Гэта аказалася важней для гэтай адміністрацыі, чым размаўляць пра тэмы бяспекі на канферэнцыі пра бяспекі. Гэта таксама вельмі важны індыкатар прыярытэтаў, што людзі ваююць у пэўныя культурныя войны, людзі хочуць падарваць ліберальныя ўрады Еўропы, закон падтрымкі
антыліберальных сіл у Еўропе. І гэта для них важней, чым Украіна, еўрапейская, амерыканская салідарнасць і гэтак далей. Просто мы яшчэ, я разумею, што гэта як бы трошки разрывае шаблоны, тому што мы яшчэ не прызвычаіліся да такіх, як бы да прыходу Орбана ва ўлады ў США, але гэта вось яно. Орбан прыйшоў да ўлады в США. Нам просто трэба неяк адкалібраваць свой зрок. Але якое набудзе гэтая рэчаіснасць? Не ведаю. Гэтыя працэсы, яны як бы разгортваюцца па пэўнай логіцы, але гэта не значыць, што як бы абставіны не ўмяшаюцца. Можа аказацца так, што Еўропа як бы падніме гэты сцяг. Можа аказацца так, што ў Амерыцы нешта здарыцца і больш такая праеўрапейская, праглобалісцкая частка амерыканскай рэспубліканскай партыі ўсё ж таки пачне супраціўляцца Дональду Трампу, калі ён, напрыклад, вырашыць выйсці з НАТО. Ўсё ж таки для шмат якіх рэспубліканцаў гэта будзе чырвонай рысай. Паглядзім, гэта шматфактарныя палітычныя працэсы, я не магу іх прадказваць. Як гэтыя працэсы, якія сёння адбываюцца ў Еўропе, на мяжы з Беларусю, тая ж самая сітуацыя ва ўкраіне, якая невядома зараз, як далей будзе развівацца, адбіваецца на Беларусі? Слухайте, наўпростава пакуль ніяк, акрамя таго, што гэта прыўносіць шмат невызначанасці для Лукашэнкі. Мы бачым, што ён не ведае, чаго чакаць ад гэтай адміністрацыі США і ейнай перазапуску адносінаў з Расіяй, таму што ён як бы справядліва кажа, што калі амерыканскія заходнія кампаніі вернуцца ў Расію, але пры гэтым ён пра гэта не кажа, але просто гэта як частка як бы гэтага сцэнару, калі не адчыняцца як бы гандлёвыя шляхі для Беларусі на захад, то мы як Беларусь, беларуская эканоміка апынецца ў нацяжэйшай сітуацыі, тому што як бы там санкцыі не знялі, а тут на расійскім рынку уже канкурэнцыя такой мы адвыклі за 3 гады. Таму тут ёсць і рызыкі для Мінску, але натуральна ёсць і магчымасці, з якім мы пачалі эфір, больш транзакцыённая дыпламатыя на захадзе. Чым менш трансатлантычнай салідарнасці, тым лягчэй разбірацца як бы паасобку з кожным з сваіх учорашніх ці сённяшніх апанентаў. А калі як бы гэты марш Трампа, так, ён будзе таксама надаваць нейкай сілы ўпэўненасці ў сябе еўрапейскім ультраправым, і калі, напрыклад, пачнуць блакаваць еўрапейскія санкцыі больш актыўна, гэта таксама выгода для Лукашэнкі. Таму тут ёсць як бы спектр розных непрадказальных абсалютна наступстваў. Паглядзім яшчэ, што будзе з уласна мірнымі перамовамі. Так, калі яны будуць працягвацца, мы можам пабачыць, што расійская эканоміка, калі перамір'е сапраўды удасца абяспечыць неяк, я не ведаю, як гэта зрабіць у гэтым годзе, але давайте уявім себе, што ёсць перамір'е, гэта можа паўплываць на Беларусь просто як і пазітыўна з пункту гледжання, што беларускае пытанне будзе абмяркоўвацца на гэтых мірных перамовах, і тады магчыма пэўная там дэмілітарызацыя ў рэгіёне, пэўная дээскалацыя, магчыма нейкі там, я не знаю, пабудова больш празрыстай Беларусі для ўсіх суседзяў, у тым ліку для Украіны, каб яна не стварала пагрозу для Украіны, альбо адваротны сцэнар, калі, напрыклад, у Украіне з'яўляюцца еўрапейскія міратворцы, і Пуцін кажа, добра, вы падвялі войскі да нашых межаў, мы падвядзем у Беларусі да вашых. То бок, тут ёсць, ведаеце, мы знаходзімся ў кропкі, дзе настолькі вялікая невызначанасць, што я магу намаляваць вельмі розныя сцэнары. Вось. Но наўпростава зараз я не бачу нейкіх такіх уплываў гэтых працэсаў узлёту там ці ультраправых, ці папулістаў у Еўропе ці ў США, наўпростава, каб это неяк паўплывала на жыццё звычайнага беларуса. Будзем шчыры, мы знаходзімся трошкі ў іншым кантэксце. Але наколькі верагодна такое развіццё сцэнара, я просто працягну вашу думку про тое, што пра што гаварыў Зеленскі, папярэджваў таксама, што магчымы чарговы новы напад з тэрыторыі Беларусі, і прычым можа быць не толькі там ці не столькі на Украіну, колькі там на Польшчу, Літву. Некалькі раз уже просто гэта каментаваў за апошнія дні, таму прабачце, калі буду сама паўторы некаторыя рабіць, але думаю, што гэта залежыць, па-першае, ад таго, ці будзе рызыкі гэтага залежаць ад таго, ці будзе ці не будзе ў Расіі вольных войскаў. Гэта база. Калі няма як бы вольных ваяроў, няма як бы вайсковага кантынгенту, то пра што мы тут кажам? Так? Калі пачнецца гэты наступ, пра які кажуць. Адкуль узяць 100-150 тысяч свабодных салдатаў, жаўнераў. Таму я думаю, што гэта першае. А другое, гэта
зараз пачынаць вайну з вучэння ў Беларусі гэта прыблізна тое ж самае, што не ведаю зайсці на некае злачынства там не ведаю у банк, калі вы пытаецесь там аграбіць банк і заходзіце просто адкрыта трымаеце зброю ў руках, таму што усе чакаюць нейкіх правакацыі з вучэння ў Беларусі, таму што так адбылося 3 гады таму. Ну гэта таму усе будуць глядзець на Беларусь, усе спадарожнікі будуць просто нафіксаваны, сфокусаваны на Беларусь. Ну тут гэта немагчыма будзе зрабіць нечакана. Эфект нечаканасці як бы ён сыдзе. Таму ці Пуцін увогуле здольны на атаку супраць НАТО, якое рассыпаецца зараз? Так, я лічу, чым больш яно рассыпаецца, тым больш у Пуціна стымулаў, каб паспрабаваць межы дазволенага. І таму, калі у яго будуць вольныя войскі, вольныя як бы іншыя вайсковыя рэсурсы, таму што гэта не толькі салдаты, так, трэба і вайсковую тэхніку з запасамі мець і так далей. Таму чаму не? Конечно, гэта я лічу, што гэта такая рызыка на наступныя 5 год пасля замірэння ва ўкраіне. Гэта то, што Расія паспрабуе адкрыць новы фронт. Але я не ўпэўнены, што я хутчэй упэўнены, што гэтага не здарыцца ў найбліжэйшым будучым, таму што прыярытэты зараз іншыя. І тут бы як бы знайсці войскаў дастаткова, як там Канстантынаўку ці Пакроўск узяць, а мы кажам пра напад на Літву ці Польшу. Таму Зеленскі, мне здаецца, пакуль гэта робіць як палітычныя заявы, проста каб фокус не прападаў. Ну і на завяршэнне мы ўжо абмеркавалі, як могуць паўплываць ці не паўплываць гэтыя ўсе падзеі там на ЗША, на Украіну, на Еўропу, на Беларусь. Я разумею, што непараўнальныя ўсё ж такі как бы так катэгорыі, але на дэмакратычныя сілы вот будзе нейкі ўплыў? Ну такі ён, мне здаецца, трошки свой лакальны, ён не звязаны з глобальнымі як бы гэтымі трендамі палітычнымі, але ёсць сённяшнія змены таксама з'яўляюцца вялікім стрэсам для дэмсілаў вось такіх як бы пазіцый. Па-першае, знікненне амерыканскай дапамогі. Пра гэта не шмат кажуць у нас у медыа як бы прасторы, але гэта вельмі важна для грамадзянскага сектара, медыа-сектара і палітычнага сектару. Таксама амерыканская падтрымка па прыблізных адзнаках складала там 10 ці каля 40%, 40-45% у залежнасці ад сектара знешняй дапамогі беларускім дэмсілам, грамадзянскай супольнасці, медыа. У медыа нават больш. Гэта знікае ці прыпыняецца на невядома які тэрмін. І гэта велізарны удар. Так? То бок тут пытанне, калі гэта не адновіцца ці не кампенсуецца Еўропай, тут трэба задаваць пытанне, што застанецца з беларускага грамадзянскай супольнасці і дэмакратычных сілаў пасля гэтага землятрусу. І вось што будзе гэтыя там як бы рэшткі, што яны будуць рабіць, як яны будуць сябе весці. Далей другое пытанне гэта як сябе пазіцыянаваць адносна вось гэтага канфлікту ці як бы непаразуменняў паміж Еўропай і ЗША. І пакуль мы бачым, што і Павел Латушка, і Святлана Ціханаўская занялі бок Украіны і Еўропы, падтрымалі Зеленскага адразу пасля гэтай сваркі. Я думаю, гэтаму таксама дапамагае то, што амерыканская дапамога зараз сышла амаль што на нуль, і таму як бы за што тут ужо трымацца незразумела, і як бы салідарызацыя адбываецца з сіламі, якія тут у рэгіёне. Еўропа і Украіна. Ну і таксама ідэалагічна, натуральна. Трамп гэта не прадэмакратычны, не чалавек, які сімпатызуе... Я хацеў сказаць, а как же ж маральныя прынцыпы? Просто раней можна было б маральныя прынцыпы, якія натуральна з Трампам разыходзяцца, прытрымаць і дыпламатычна прамаўчаць з-за таго, што палова падтрымкі ідзе з ЗША. А зараз, калі гэтых як бы стрымліваючых фактараў няма, можна не маўчаць пра свае як бы перакананні. Я думаю, што гэта і адбываецца. Натуральна, што беларускія дэмакратычныя палітыкі гэта пераважнай большасці не трампісты ідэалагічна. І это другі такі як бы гэты шпагат, які адбываецца, гэта другі выклік. Трэці, гэта большая такая транзакцыйнасць нашага свету, азначае, што і тыя магчымасці, якія адкрываюцца для Лукашэнкі па здзелках з ЗША з тымі же, а потым магчыма там для Расіі з больш шырокім захадам па расійска-украінскай вайне, калі мы ўсё ж такі там, не ведаю, праз год, праз паўгода ці калісьці выйдзем да некага мірнага працэсу, мірнага пагаднення, то гэта ўвогуле ставіць пад пытанне, я пра гэта ўжо, мне здаецца, ўжо дзесьці казаў, тэорыю перамогі.
бо то бок раней жа як было пасля пачатку вайны прынамсі калі стала зразумела што ў Беларусі ўжо там не ведаю арганічных пратэстаў у Беларусі ў такой сітуацыі немагчыма сябе ўявіць каб супраць рэпрэсій зараз паўсталі людзі насуперак рэпрэсіям то усе як бы чаканні былі на тое што Расію перамогуць і адпаведна беларускі рэжым аслабне з-за гэтага. Апошні год ужо было відавочна, што такой рашучай стратэгічнай перамогі над Расіяй хутчэй за ўсё не адбудзецца ў межах гэтай вайны, так? І гэта ўжо паставіла пад пытанне многія такія падыходы, аксіёмы беларускіх дамсілаў. А калі асабліва пачнецца перамоўны працэс з Расіяй, калі з Расіі пачнуць здымаць санкцыі, і калі я у гэтым выпадку пакажу пра «если, а никогда», я вось маю на ўвазе, калі гэта у выпадку, калі гэта пачнецца, то у чым увогуле стратэгія дэмсіл тады? Ціск? Так ціск здымаецца. Перамовы, а пытанне як бы чаму тады раней жа перамоўным рычагом был менавіта ціск. Так, мы пойдем на перамовы, попросім Еўропу і США зняць санкцыі. А уявіце сабе сітуацыю, калі санкцыі здымаюцца і без гэтага. І без вашага ўдзелу і без саступак, а просто з-за таго, што вайна скончылася. Гэта вельмі увогуле падрывае ідэнтычнасць, мне здаецца, дэмсілаў, што ім у такой сітуацыі, што ім каму прапаноўваць, якая ў іх як бы бачанне ўласнай перамогі. І мы да гэтага моманту ідзем яшчэ, мы да яго шлі ўжо некалькі год, але гэта будзе момант, мне здаецца, такого даволі вялікага экзістэнцыйнага канцэптуальнага крызісу апазіцыі, таму што ну просто што прапаноўваць сваім як бы прыхільнікам на штогадовых канферэнцыях у якасці пераможнай нават не стратэгіі, ну не ведаю, тактыкі, пераможнай ідэі, калі усе нават такія дробныя моманты кшталту міжнародны крымінальны суд, які там мы хацелі там Лукашэнку туды зацягнуць неякі ордер выдала, мы бачым зараз, што на ягоныя рашэнні наконт Пуціна Манголія не рэагуе, наконт Нетаньяху Германія готовіцца запрасіць Нетаньяху ў краін новай улады Германіі, ЗША ўводзяць санкцыі супраць раскладу суду. Мы ўсё яшчэ лічым гэта суд настолькі аўтарытэтнай структуры, што яна нам дапаможа рэжым неяк пахіснуць у Беларусі, калі нават захад часткова ігнаруе, часткова неяк дыстанцуецца ад гэтага суду. Таму проста падрываюцца таксама вось пэўныя ідэі, якія былі на мой погляд такімі, як будзе міраж па-беларуску, так і будзе? Так. Міражамі, так, але гэта высвятляецца зараз. Ну і я не ведаю, як яны будуць рэагаваць. Магчыма, будзе некая пакаленчая змена зноў. Магчыма, усе пайдуць, пакуль яшчэ ёсць мажлівасць, прынамсі, еўрапейскія санкцыі абмяркоўваць, пайдуць у бок Кавалеўскага, Хоміч, вось таго крыла дэмакратычных сілаў і будуць больш адкрытыя да перамоваў. Але натуральна, калі нават захад адмовіцца ад ідэяў працягу ціску на Беларусь Расію, на беларускі-расійскія рэжымы, то мы пакуль не там. Я кажу просто пра будучыню. Калі гэта здарыцца там праз год, праз два, то гэта вельмі цяжкая канцэптуальна філасофская сітуацыя. Вы застаецеся ну, так бы сам на сам са сваёй ідэяй барацьбы. Пакуль мы не там, пакуль і амерыканскія санкцыі існуюць, і еўрапейскія, і таму ёсць час падрыхтавацца. Ну что ж, будем рыхтавацца. Дзякуй вялікі. І так даў нам магчымасць Артём амаль гадзін, больш за гадзіну нават гаварыць, выпытваць у яго і задаваць яму пытанні. Дзякуй вялікі, Артём Шрайбман. Я яшчэ раз звяртаюся да ўсіх з ну, как бы просьбай і парадай подписаться на телеграм-канал Артёма Шрайбмана. Сачыце за яго публікацыямі. Не ўсё. Ну, давайте уже скажем про YouTube проекты, а то я... Да, давайте скажем про YouTube проекты. Гэта, безумоўно, часики тикают. Так, и наша новая передача на люстэрку. Как это понимать? Як гэта разумець? Калі для вас бяспечна, подписывайтесь и там, и там. Вельмі цікавая праграма. Раю ўсім, сам гляжу. Будем спадзявацца, што Артём Шрайбман будзе часцей завітаваць і да нас у эфір, але шмат працы ў яго, таму трэба трошку пашкадаваць. Ну і плюс у яго ёсць такая, ведаеце, как бы так, ой, нешта мяне шмат занадта ў эфіры. Ну, смотрите, все ж задаюць, я разумею, чаму не так шмат падзеяў як бы розных у Беларусі адбываецца, падобныя пытанні. І калі я на падобныя пытанні буду даваць паўсюль розныя адказы, гэта будзе трошки шизофрэнічна, правда? Не, ну можна даваць но рознымі словамі на 5 каналах адначасова. Я думаю, што людзі трошки стамляюцца. Ну,
можа быть ёсць пэўная логіка і зерня праўды, але тым не менш і мы тут у студыі і наши гледачы не один раз казалі, нагадывалі і зараз паўтараюць, што хацелись бы у нас прынамсі бачыць вас часцей. Дзякую вялікі, Артём, яшчэ раз. YouTube каналы, у якіх Артём бярэ у свой удзел, подписывайтеся, глядзіце, не пропускайте. Ну і безумоўна YouTube канал Еврорадыо слухайте, подписывайтеся, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Жыве Беларусь.